Привітаємо всім. Jeszcze troszeczkę później się tym. Я вельмі задаволены тым, што прыйшла поўная зала. На жаль, не все, хто хацеў трапіць, трапілі, на жаль. Мы паспрабуем задаволіць гэтых людзей праз 1,5 месяца ў рэактары. Калі не задаволім, будзем спрабаваць задаволіць усіх в палацы спорта. Ну, ёсць такая глобальная думка. Мы давно не гралі для нашых людзей. І можа варта зграць сапраўды вялізны канцэрт, каб все ўлезлі, хто хоча. Даць рэкламу, каб все трапілі. Таму мае чаканні задаволены. А чему не было концертов так долго? Вы не из баллончика? Не из баллончика? Это было такое жаданне просто зрабіць паузу. Разумееце, там было столькі всяго было, гэтыя паходы да чыноўнікаў, забароны, разбароны, дазволы. В нейкі момант мы адчулі нават ціск, што чынавенства захацела, каб мы абавязкова згралі. І ў гэтых умовах мы вырашылі, што ніфіга, вот мы не будзем граць абавязкова, мы будзем граць тады, калі вот мы самі захочам. Ну, это все інтуітыўна, ніхто такіх, ведаеце, свядомых, сур'ёзных вырашэнняў не прымаў. Гэта атрымалася даволі спантанна, ўзнікла ў калектыве. Мы самі крышачку сумавалі па нашай публіцы. Ну і яшчэ не наталілі гэтую смагу сустрэчы з нашымі аматарамі і спадзяюся, што яшчэ мы шмат сыграем канцэртаў у бліжэйшы час. А ці розніца публіка, якая была раней, якая зараз прыходзіць на ваші канцэрты? Ну, мне цяжка казаць вось так вот. Яна падобная. Ну, паводзіць сабе падобна. Адзінае, што, шчыра кажучы, зараз цеплейшая атмасфера. Вот яно адстаялася, настаялася, вытрымалася як добрае віно, разумееце? Вось мяне такое ўражанне, што лепшае паразуменне зараз нават. Ужо не патрабуецца нейкіх дадатковых такіх нейкіх выгукаў, выкрыкаў. І все цячэ так больш-менш натуральна. А ці змяніўся ваш падыход да публікі, да творчасці? Не змяніўся. Ён
ён, напэўна, ніколі не зменіцца. Наш падыход гэта і ёсць тое, што мы ёсць. Мы самі, канешне ж, мяняемся, але гэтыя змены не такія хуткія, не такія відавочныя. За кароткую адлегласць часу можна на іх не звяртаць увагі, на нашыя змены. Таму мы такія, як мы ёсць. Хацелася б напісаць новых песень. Вот, мне здаецца, што мы ў бліжэйшы час гэтым і зоймемся. Напішам не альбом, але можа некалькі новых песень.